милости Божию ты почуй, я е голос клича нас, хай сын сердце переменить к нашей в гэты час. Зробите все, что вам каже сын, увособьте веру чин, Слово Божие хай стане телом кожним з нас. Зробите, что вам каже сын, увособьте веру чин, Слово Божие хай стане телом кожним з нас. Серце людям мучить боль і шукають, де єсть Бог, Бетлеємською ноч. Маті, як нам повторить, зробите, що вам каже сын, увособьте веру чин, Слово Божие хай стане телом кожним з нас. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Разумные будут зять бляском небесным, и тыя, хто привёў многих до справедливости, зіхацець будуть, нібы зоркі на вечные часы. Гэтымі словами Святого Писания распачинаем святой імшу, падчас якой Касцёл успамінае святого Яна Златавуснага, Хрызастома, біскупа і доктора Касцёла. І за яго заступніцтвам прадставім Пану Богу наши просьбы, наши інтэнцыі. Але таксама звычайна кожную суботу мы звяртаемся да Маці Божай Яснагурскай і да яе заносім наши просьбы, наши падзякі і будзем маліцца аб здароўе Божае благаславенства, апеку Маці Божай для Нікалая з аказіі дня нараджэння, а патрэбныя ласкі для яго на далейшыя гады жыцця. Аб ласку здароўя Божае благаславенства, апеку Маці Божай для сям'і Баталавых, для Матвея, Ігора, Елены, Максима, Наталії, Марії і ва ўсіх нашых просьбах і падзяках, каб добры Бог выслухаў нас і адарыў патрэбнымі ласкамі. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся.
Божа моцты, хто давяраецца Табе, Ты даў святому Яну Златавуснаму надзвычайнае красамоўства і гераічную мужнасць у пераследаваннях. Просім Цябе, свяці наш розум яго навукай, а нашу волю умацуй прыкладам яго нязломнай цярплівасці. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання першого послання святого апостола Павла до Тимофея. Умилованы, годное веры слова и вартое полного принятия, что Иисус Христос пришел у свет, каб збавить грешников, сярод яких я першы. Але я помилованы для того, каб во мне першым Иисус Христос показал свою усю довготерпливость, як приклад тим, хто буде вірить у Його, дзеля життя вечного, а володару яков нетленному и небачному, одиному Богу, пашана и слава на веки вечная. Амен. Гэта Слово Божие. Няхай імя Пана прославляють вічно. Няхай імя Пана прославляють вічно. Хвалите слуги Пана, хвалите імя Пана. Нехай буде імя Пана благословлено, теперь и навеки. Няхай імя Пана прославляють вечно. От усходу сонця до заходу нехай буде прославлено імя Пана. Узвышений Пан над усіми народами, Понад небесами слава Ягоная. Няхай імя Пана прославляють нам. Хто подобний до Пана Бога нашого, який схиляється, каб поглядеть на небо і землю, який подимає бідного з пилу і со сміття узносить у Бога. Няхай ім'я Пана прославляють вічно. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Коли хто любить мене, той заховує слово моє, каже Пан. І полюбить Його Отець мой, і прийдем до Його. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Хвала Тобі, Пане. У той час Jezus сказав своїм учням: «Нема доброго дерева, якое приносило дренний плод, ці дренного дерева, якое приносило добрий плод. Бо кожне дерево познається по ягонному плоді. Не збирають з тернів смокви, а з куста ажин не збирають винограду. Добрий чоловік виносить з доброго скарбу серця добро, а дренний чоловік з благого серця виносить зло, бо про тое, чим наповнено серце, говорять вусна ягоная. Що ви кличете мене, Пане, Пане, а не виконуєте того, що я кажу? Я покажу вам, до кого подобний кожний,
хто прыходзіць да мяне, слухае маё слова і выконвае яго. Ён падобны да чалавека, які, будуючы дом, глыбока выкапаў і заклаў падмурак на скале. Калі здарылася паводка, паток хлынуў на гэты дом, аднак не змог пахіснуць яго, таму што ён быў добра збудаваны. А той, хто слухае і не выконвае, падобны да чалавека, які збудаваў дом на зямлі і без падмурка. Паток хлынуў на яго, і ён адразу абваліўся. І вялікае было зруйнаванне дому гэтага. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядьте, калі ласка, на хвилинку. Уміловані у Христі, пане, брати і сестри, сьогоднішня наука Єзуса Христа з одного боку зрозумілая, але з другого боку вимагає від чоловіка певних справ. По-перше, гэта добрае распазнанне самого сябе. Езус кажа, што добрага чалавека можна распазнаць па яго словах і дзеяннях. І так сапраўды, як мы пазнаем чалавека? Добрае слово высказанае пра яго, праз яго. Добрая справа, якую ён даканаў, добрыя чыны. Гэта гаворыць аб тым, што гэта чалавек добры. А найлепш, каб распазнаць самога сябе, гэта варта задаць самому сабе пытанне, які я. А можа, баюся запытаць сябе, бо можа, тады сумленне зачне дакараць, і я магу згубіць гэта злуднае маё унутранее упэўненасць аб маёй духоўнасці, аб пабожнасці, дабрыні. Можа, тады прыйдзецца стаць у праўдзе перад сабой і перад Богам. І другая справа – гэта пабожнасць. Гэта слуханне Божага Слова і выкананне яго. Бо многія лічаць, што дастаткова слухаць Божае Слова. І гэта ўжо вяршыня маёй хрысціянскай набажнасці. Можна штодзённа маліцца, можна рэгулярна ўдзельнічаць у святой імшы. Але калі сэрца замкнёнае на іншага чалавека, тады з'яўляецца пустка. І тады я без гэтага падмурку, бо няма еднасці, гэтай злучанасці з Богам і з тымі, хто побач мяне. Сапраўдная пабожнасць – гэта тады, калі я давяраю Богу. Не толькі прыслухоўваюся, але і выконваю. І калі прыйдуць гэтыя жыццёвыя цяжкасці, можа, хваробы, цярпенне, смутак, тады я буду умацаваны гэтай Божай ласкай, Божай моцай. І маё сэрца, маё асабістае жыццё, мая сям'я будзе збудавана на моцнай скале. І нішто не можа мяне тады знішчыць ці давесці да роспачы. Умілаваны ў Хрысце, пане, браты і сёстры, просім жа нашага збаўцу, Езуса Хрыста, які глядзіць у наше сэрца, які хоча напоўніць нас сваёю ласкай, сваёю прысутнасцю, асабліва,
калі мы, удзельнічаючы ў Еўхарыстыі, насычаем нашыя сэрцы гэтым найсвяцейшым хлебам, целам Езуса Хрыста. Ён тады напаўняе нас гэтай сапраўднай моцай. Просім жа, каб мы заўсёды прагнулі гэтай Божай ласкі, гэтага хлеба жыцця. Аман. Фундаментам нашай веры з'яўляецца Езус Христус. Праз яго пасрэдніцтва звернемся да нашага нябеснага Айца у супольнай малітве. Молімся за тых хрысціянаў, якія не выконваюць свае рэлігійныя абавязкі, каб яны навярнуліся і захоўвалі абяцанні, дадзеныя падчас святога хросту. Цябе просім. Молімся за святы касцёл на Беларусі, каб пад апекай Марыі, Маці Божай, вёў народ да збаўлення. Цябе просім. Молімся за наш народ, каб не паддаваўся спажывецкім адносінам да жыцця, але быў ахвярным у служэнні бліжнім і сваёй айчыне. Цябе просім. Молімся за тых, хто перажывае смерць аднаго са сваіх родных, каб яны не гублялі надзеі на сустрэчу ў Божым валадарстве. Цябе просім. Выпрошваючы заступніцтва Найсвяцейшай Марыі Панны, прадставім Богу нашы просьбы, нашы інтэнцыі, асабліва тыя, якія заносім падчас імшы складковай. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб нашыя паводзіны і штодзённае жыццё былі сведчаннем нашай веры у моц Хрыста. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Усемагутны Божа, мы верым, што Ты наш добры Айцец і што Ты не адмаўляеш сваім дзецям у тым, аб чым яны Цябе просяць. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Да Бога кличем мы с тобой, Магнификат. Збавцу Иисуса дала, Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Молитесь, браты и сестры, как мою вашу веру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог примет веру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже наш Отче, нехай будет Тебе милою ахвяра, якую мы с радостью складаем на успомин святого Яна Златоустного. Верная Его навуцы, мы Тебе цалком присвячаем самих себе и с удячностью Тебе прославляем праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. За Духом Твоим Угору серці узносим их до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Мы з радасцю аддаём пашану
святому Яну Златовусному, якого ти дав як адданого пастора для твого народа. Прикладом його побожного життя ти нас узмацняєш, його словами нас повчаєш, а праз його заступництва отуляєш нас твоєю опекою. Тому з аньолами і з усіми святими ми прославляємо тебе, разом з ними ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, повния хвали Твоєї, Хосанна на вишинях, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана. Хосанна на вишинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму просім асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье і чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойче ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым
Просім Тебе, Пане, збав нас ад усього злога, дай ласкава супакою дні наші, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грэх свету, благословленая, пакліканая на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Прославляю с верой, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба скрытый для меня. Тебе мое сердце покорается, пред Твоею величу все зменшается. Тебе мое сердце покорается, пред Твоею величу все зменшается. Наши почуті помиляются, только словы веры тут справджаются. Что сказал Сын Божий, правда вечная, Слову Его верить, справа певная. Что сказал Сын Божий, правда вечная, Слову Его верить, справа певная. Боскость Твоя укрытой на крыже была, тут же и человечность, кто ена Твоя, як злочинец на крыже, с верой вызнаю, что Ты Бог и человек,
Молимся. Милосердный Боже, у день успомину святого Яна Златоустного мы приняли найсвятейший сакрамент. Нехай гэты небесный хлеб умацуе нас у любови да Тебе и учинить нас верными свидками Твоей правды. Праз Христа Пана нашего. Amen. Дякую за супольную молитву. После благословения еще занесем наши просьбы и интенции про трон Божий в небе за заступництво Матери Божией Ясногорской. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Тривайте у спокої Христуса. Дякуєм Пану Богу. Gwiazdo śliczna wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. O Maryjo, Pani Jasnogórska, znasz trudności współczesnego życia i Ty zawsze ukazujesz Bożą drogę. Daj, byśmy z nieustającej pomocy, wpatrując się w Ciebie, szukali Twoich rozwiązań w naszych doświadczeniach. Będziemy powtarzać, bądź nam pomocą nieustanną, bądź nam pomocą nieustanną. W wyborze drogi życia, bądź nam pomocą nieustanną. W prawdziwej miłości Boga i bliźniego, w podejmowaniu decyzji na co dzień, w pracy i odpowiedzialnym życiu, w chorobie, wyczerpaniu i niemocy, w zawiłych okolicznościach życia, w niesprawiedliwości i krzywdzie, w kłopotach rodzinnych, w biedzie i trudach codziennego życia, w trosce o lepsze jutro, w odczuwaniu Bożej radości. Matko Zwycięzcy Zmartwychwstałego, proś za nami Jezusa, aby nasze troski i smutki zamieniali się w radość. I wypraszaj dla nas potrzebne łaski, a zwłaszcza o zdrowie, błogosławieństwo Boże, opiekę Matki Bożej dla Mikołaja z okazji Dnia Urodzin, o potrzebne łaski dla niego na dalsze lata życia. O łaskę zdrowia, Boże, błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej dla rodziny Batalowych, Matwieja, Igora, Jeleny, Maksima, Natalii, Marii. Po Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, Pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj,
Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami. w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I my też zgromadzeni poglądajmy Maryi, czyste serca Bożej Matce, darujmy, ach, darujmy, czyste serca Bożej Matce, darujmy, ach, darujmy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Za duszę świętej pamięci naszego księdza proboszcza Jana odmówmy teraz różaniec, kto może. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Pąskim Pilatem, ukrzyżowan, umarł, pogrzeben, wstąpił do piekiel, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski